Памятаеце такі дуэт Александра і Константин? Калісьці ездзілі на Еўрабачанне. Скора Еўрабачанне, на якім Беларусь ніяк не будзе прадстаўлена. Давайте зараз успомнім нашых артыстаў, якія там выступалі, і іх нумары, ці актуальныя яны зараз. Канешне, пачнем з першаадкрывальнікаў Александры і Константина. Ох, не ведалі яны, на што падпісваюцца. Як і весь беларускі бок, бо ў тым 2004 годзе Беларусь упершыню вырашыла паўдзельнічаць у такім конкурсе, як Еўрабачанне. Александра Кірсанова і Константин Драпеза — гэта прафесійныя музыканты, яна з акадэмічным вакалам, ён кампазітар і мульціінструменталіст, і іх супольны праект ужо меў пэўную папулярнасць у межах нашай краіны. І вось яны, нармальныя такія традыцыйныя артысты, перамагаюць на нацыянальным адборы з песняй «Май Галілео». Гэта быў фьюжн-поп, арт-поп, нешта там фальклорнае. Ну і як прайшло само Еўрабачанне? Ну, не вельмі. На сцэне ў Турцыі артысты выглядалі, нібыта прыехалі з фестывалю «Беларуская песня 2003». Доўгая сукенка, стрыманы касцюм, ніякіх там шоу-прыёмаў, шоку, сцэнічных боек ці актуальнасці, як прынята. Усе іншыя навокал скакалі, спявалі пра секс, віно, касмічныя прыгоды, а беларусы такія сур'ёзныя удумліва праспявалі свой твор і нават не прайшлі ў фінал. Беларускія гледачы падзяліліся. Частка лічыла, што гэта ганьба, а іншыя, што мы ім паказалі клас. А вы цяпер як ацэньваеце гэтую песню? Кал ці крута? І стаўце лайкі, калі хочаце пачуць, а што ж з Александрай і Константином было далей.